Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі, і як звычайна раз на 2 тыдні у гэты дзень мы сустракаемся, такая вось рэгулярная ў нашыя сустрэчы па дамоўленасці, за што я яму вельмі удзячны, з кандыдатам гістарычных навук, маяністам Евгеном Красуліным. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добры. Ну што ж, як звычайна, вельмі шмат цікавага адбываецца, што хочаш не хочаш, але ну неяк так яно само запаралельваецца з нейкімі гістарычнымі падзеямі. Тое, што мы ўжо перажылі, але не ведаем, не памятаем, не ўспрымаем, і мне таму вельмі прыемна, што гісторык са мной зараз абмяркоўвае ўсе гэтыя пытанні, які можа падзяліцца гістарычным досведам ды гістарычнымі прыкладамі з гісторыі. Але давайте, ведаеце, што пачнем. Я да вас як да выкладчыка зараз звярнуся. Найперш, Лукашенко распачаў такой свой перадвыбарчы ці які там рэкламны тур па ВНУ, сустрэча са студэнтамі, расказы пра тое, што ён хоча зразумець, чым там дыхае моладзь, што яна цікавіць, давесці ім, што вы ж понимаете, президентами же они вот рождаются только, вот поэтому как-то вот сложно все. Як вы оцениваете, ці атрымаецца ўсё ж таки праз такую ідэалагічную апрацоўку студэнтаў, моладзь схіліць на бок Лукашэнкі асабіста, рэжыма, зрабіць іх сваімі паслядоўнікамі? Харызма яшчэ працуе у гэтага вот старшыні калгаса? Ну, не ведаю, як наконт харызмы. Можа, канешне, і працуе на кагосьці, но вось мы ж зноўку чытаем тут допісы некаторых дзеячоў, якія праславіліся у тым ліку ў 20-м годзе, і яны раптам так пачынаюць пылаць вялікай любоўю да Александра Григорыча, прычым нечаканыя людзі, якія там пачынаюць казаць, што вось ён сапраўдны лідар, гарант незалежнасці, ну і ўсё такое іншае. І прычым гэта людзі, якія ну так прэтэндуюць на досвед у палітыцы, бо не толькі ў 20-м годзе яны прыйшлі, яны там прыйшлі в канцы 80-х некаторыя у палітыку. Вось, тым не менш вось вядуцца на гэта, хоць і знаходзяцца далёка, і да іх в аўдыторыю Лукашенко не прыходзіць. Што тычыцца студэнтаў, тут як і ў любым грамадстве існуе праблема, гэта праблема маштабу. Вось на колькіх чалавек в аўдыторыі ці ў грамадстве ён здольны паўплываць, увогуле вось гэтая уся прапагандысцкая машына, вось наколькі яна здольна масава спрацаваць. І калі якраз глядзець на гісторыю, тут атрымліваецца, што не надта добра працуе прапагандысцкая машына, прычым менавіта ў студэнцкай аўдыторыі. Вось студэнцтва гэта такая катэгорыя, якая заўжды выступала з бунтарскіх пазіцый, прычым усё роўна у якой палітычнай мадэлі гэтае студэнцтва існуе, там аўтарытарная, дэмакратычная, ліберальная, якая заўгодна. Студэнцтва заўжды ставіць пытанне і спрабуе знайсці часцяком самастойна адказ на гэтае пытанне, прычым навязаць ёй адказы даволі складана. І вось, напрыклад, калі судзіць па маім досведзе працы ў студэнцкай аўдыторыі, даказаць студэнтам, што прэзідэнтамі нараджаюцца, будзе вельмі складана. Якраз на пытанне, вось, калі мы абмяркоўвалі праблему соцыум і ўлада, вось, я думаў, што студэнты будуць казаць, што ну, вось, небажыхары, там гэтак далей, бар'еры вялікія існуюць паміж соцыумам і ўладай. А насамрэч не, студэнты вельмі адэкватна гэта ўсё ацэньваюць і на гэта рэагуюць, кажуць, ну гэта звычайныя людзі, вось як мы. І так вось, я выбачаюся, спадар Евген, я выбачаюся, але ж укласці гэта будзе выклікаць адтарганне хутчэй. Але ж глядзіце, на гэта і спрабуе спрацаваць вот это заўсёды. Я такі ж як вы, так і тут са студэнтамі. Я вот калі вучыўся, таксама вот быў же ж таким вот бунтаром, рэвалюцыянерам. Карацей кажучы, самы галоўны боль для рэктара, дзе ён там вучыўся, факультэта, універсітэта. То есть вот я ж такі як вы, прыміце мяне, вот давайте. Без хвоста, ага.
Ну таксама студэнты, уласна кажучы, ну не думаю, што не ведаюць некаторыя моманты біяграфіі гэтага чалавека, бо гэта ўсё, уласна кажучы, ужо такім агульным месцам зрабілася, ён жа і фотограф, і футбаліст, і хто там яшчэ авечкавод, кім ён толькі не быў. І з Яўлінскім праграму 500 дзён пісаў, памятаю. Вось, то бок словы гэтага чалавека, ну ўжо ўсё роўна пачынаюць выклікаць ну такі гуморны стан у людзей. І хтосьці можа павядзецца кагосьці гэта зачэпіць. Зноўку на гэта ўплывае у тым ліку і той страх, які цяпер прысутнічае ў беларусах, якія знаходзяцца ў краіне. І гэты страх так выклікае падсвядомае жаданне, ну неяк пагадзіцца з ім. Што ну можа сапраўды ён такі, як мы, можа сапраўды там усё гэта ў 20-м годзе было памылкай, можа сапраўды не трэба яго так ужо адпіхваць. Пытанне зноўку, які адсотак будзе тых людзей в аўдыторыі, які ўспрымуць менавіта так. Зноўку па досведзе магу казаць, што наўрад ці высокі. І тут спрацоўвае яшчэ адно такое ірацыянальнае ўспрыяцце, гэта тое, што ён надакучыў. Ён даволі моцна надакучыў, і тут ніякая харызма ўжо не выратуе. Наадварот, гэта пераўтворыцца ў такую антыхарызму, у адтарганне, прычым гэта адбывалася ў гісторыі не з такімі, адбывалася, уласна кажучы, з даволі разумнымі, рацыянальнымі людзьмі, ну проста вось грамадства надакучвала, што паўсюль, як у антычнай Грэцыі, кажуць Арыстыт справядлівы, Арыстыт справядлівы. Это гістарычны анекдот, калі Арыстыт, кіраўнік Афінаў, яго вырашылі выгнаць. І праводзіцца галасаванне на скепках керамікі, трэба напісаць імя таго, каго трэба выгнаць. Да Арыстыда звяртаецца адзін такі, ну, незаможны чалавек і кажа: я вось не ведаю граматы, можа ты, добры чалавек, напішаш за мяне імя, каго я хочу выгнаць. Арыстыт запытвае: а каго ты хочаш выгнаць? Ён кажа: Арыстыт. Арыстыт, канешне, здзіўляецца і запытвае: а што ён табе кепскага зрабіў? Ведаеш, мне нічога, но мне надакучыла чуць з усіх бакоў вось гэты Арыстыт справядлівы. Пасля чаго Арыстыт прост моўчкі піша сваё імя і накіроўваецца ў выгнанне. Вось тут зноўку падзеі 20-го году прадэманстравалі, што грамадства пайшло далёка-далёка наперад у сваім развіцці у параўнанні з рэжымам і з ягоным лідарам. І тут вернуць зноўку ўсё ўзад, ну гэта каласальная праца, на якую наўрад ці ў рэжыма хопіць рэсурсу. Любога там інтэлектуальнага, харызматычнага і гэтак далей. Так што тут я хутчэй ацэньваю, ну як правальныя спробы захапіць вось гэтую студэнцкую аўдыторыю і падключыць яе да сваёй справы. Ну вот я зачаплюся зараз за ваши словы про тое, что грамадство пайшло далёка наперад ад кіраўніка. І прыгадаем просто зараз, вот вы сказали, некаторыя ўжо нават тыя дасведчаныя у палітыцы людзі, якія шмат гадоў у ёй пачынаюць разважаць на тэму, ну нават можа быть не будзем, што ён адзіны і самы лепшы, але про тое, что рэвалюцыя 20-го года гэта быў фальшстарт, что такія змены яны праз вуліцу у сённяшні час не вырашаюцца, можа быть у 80-х годах мінулага стагоддзя і вырашаліся, а зараз іншы час, ужо не так это ўсё працуе, што, маўляў, трэба не рэвалюцыя, а эвалюцыя, і трэба перагарнуць старонку. Из гэтай мы вот под той же самой час сустрэчы со студэнтамі і не толькі падчас яе чуем словы і ад Лукашэнкі, і ад прапаганды, і ад яго іншых там нейкіх там тых, хто пад слова не хочу гаварыць у эфире, ну хто падтрымлівае яго про тое, что трэба вяртацца
вон камісія працуе, швед не пакладае рук, это самае азаронак дапамагае, давайте вяртайцеся, ну можа быть будзе б які прысуд, но зато вот на радзіме давайте вяртайцеся. І тут как бы два таких моманта: ці варта верыць і ці ёсць гістарычная паралель вот со стомленностью, с жаданнем вернуться, быть на радзіме, тут вот працаваць на Беларусь уже знутры, а не дзесьці выгнанні, і да чаго это прыводзіць. То есть ці можна верыць? Ну зноўку паглядзім, што такіх галасоў, вось як вы прадставалі цяпер, іх не так і шмат. Пакуль. Гэтыя галасы, канешне, крыклівыя, яны гучныя. Зноўку, ну ўсё ж таки ёсць за мас-медыя такі грашок, гэта хайпалоўніцтва, і як толькі вось такое скандальнае штосьці гучыць, яго там на першыя палосы абмяркоўваеце, маўляў, і там пад некалькі сотняў коментаў пад гэтай заявай. А насамрэч, калі глядзець вось пункту гледжання рацыянальнага падыходу, спакойнага, такого узважанага, можна казаць, акадэмічнага, і прымяніць колькасныя метады, адразу робіцца бачным, што гэта нават вось па змесце коментаў, па рэакцыі на гэта, нават там лайкі, дызлайкі, бачна, што большасць такія заявы зусім не падтрымлівае. Нават калі там казаць пра нейкіх ботаў, што з аднаго, што з іншага боку, ці там накруткі якія-небудзь, усё роўна столькі не накруціш, там глядзіш на вось тыя самыя тэндэнцыі, якія назіраюцца ў рэакцыях. І гэтыя тэндэнцыі паказваюць, што зусім не. Большасць застаецца на папярэдніх пазіцыях, і большасць не прымае. Што тычыцца пытання пра вось гэтую стомленасць, расчараванасць, выгаранне можна дадаць, адсутнасць перспектывы, тугу па радзіме і гэтак далей. Гэта было заўжды. І гэта прыводзіла ў розныя часы, ў розных рэгіёнах, у розных краінах да зноўку такога прыяцця вось гэтай сітуацыі, якая разглядаецца чалавекам як непазбежная, безвыхадная, і ён знаходзіць для сябе вось гэты варыянт, што давайте прымірымся з тым, што існуе, бо ўсё роўна змяніць гэта нельга, мы не ў сілах гэта змяніць. Так зноўку, як цяпер любяць пісаць, што вось народ не можа нічога зрабіць. Дарэчы, у гэтым жа няма нічога новага. Нас вучылі, што ад народа нічога не залежыць. Фактычна ўсе гэтыя 30 год дыктатуры. Гэта наратыў, які вельмі моцна дэмабілізаваў грамадства. І людзі так, яны маглі не пагаджацца, но яны верылі гэтаму. А што ад нас залежыць? Што мы можам зрабіць з гэтым? Нічога не можам зрабіць. І вось гэта зноўку, гэта адзін са слупоў дыктатарскіх рэжымаў, калі вось дэмабілізацыя, дэпалітызацыя, вось гэта невер'е, што можна штосьці зрабіць. Ну, як правіла, гэта ўздзейнічае на людзей эмацыйных. Вось эмацыйныя людзі, я таксама назіраю па сацыяльных сецівах, яны так кідаюцца у розныя бакі, і вось калі ім інфармацыя нейкая даходзіць, яны все прапала, трэба ці здавацца, ці ўвогуле там з сабой канчаць у крайніх выпадках. Вось тут якраз дапамагае спакойны погляд, узважаны, зноўку колькасныя метады, на жаль, няма сацыялогіі. Я увогуле, скажем так, раю асцярожна вельмі ставіцца да гэтых сацыялагічных апытанак, вынікі якіх друкуюцца. Тым больш, што друкуюцца проста лічбы, нават сацыёлагі, якія іх праводзяць, кажуць: не верце лічбам, гэта ўсё хлусня, ну не хлусня, а, скажем так, не тое, на чым можна рабіць высновы на тых лічбах, якія прысутнічаюць у апытанках, там ёсць метады апрацоўкі гэтых даных, і далей ужо робяцца высновы. Высновы, на жаль, робяцца даволі рэдка. Вось я не бачу, каб да СМІ даходзілі гэтыя высновы. Пашчасціла прысутнічаць на некаторых прэзентацыях, дзе якраз высновы даволі аптымістычныя. І па стане грамадства, і па чаканнях грамадства, і гэтак далей. Там якраз усё сведчыць пра тое, што
старонку ніхто не хоча перагортаць. Ну вось тут зноўку мы пачынаем ціснуць на эмоцыі, што не, ўсё прапала, ўсё было памылкова. Вось зноўку чаму вельмі хочацца, каб быў праведзены нармалёва сур'ёзны аналіз рознымі, скажем так, экспертамі, у тым ліку і прадстаўнікамі СМІ і палітыкамі, што адбылося ў 2020 годзе, якая роля гэтых падзеяў у жыцці грамадства. Што гэта было, перамога ці параза. І вось атрымаўшы адказ на гэтае пытанне, можна, уласна кажучы, ўжо будаваць, скажем так, свае стратэгіі, свае падыходы, перш за ўсё, да гэтага. Мы гэта ўспрымаем як крок наперад, ці мы ўспрымаем як памылку, вось як нам спрабуюць данесці, якая вось фактычна разбурыла нашае жыцце. І зноўку, вось гісторыя тут паказвае, што значыць павесціся на такія аповеды. Што вось, а што вы выступалі супраць, чаму вы ўвогуле з'ехалі тут так цудоўна? Ну, конечно, першае, што прыходзіць у галаву 20-е гады ў Беларусі, калі, ну, тое, што было БССР. Калі у Беларусі сапраўды, ну, былі крокі, там, скажем, у бок беларусізацыі, калі можна было дзейнічаць разнастайным інстытутам, якія займаліся вывучэннем, прасоўваннем, узбагачэннем беларускай культуры, вывучэннем беларускай гісторыі. І гэта, канечне, ўплывала даволі моцна на тых, хто апынуўся за межамі Беларусі, асабліва за заходнімі межамі, у другой рэйшы Паспалітай у першую чаргу. І мы ведаем, канечне, прыклады сярод інтэлектуалаў беларускіх і беларускіх палітыкаў. Вось класічны выпадак, гэта, канечне, сустрэча ў 1933 годзе Францішка Алехновіча і Браніслава Тарашкевіча, калі аднаго мянялі на аднаго. Тарашкевіча выпусцілі з польскай турмы, і ён накіроўваўся ў Савецкі Саюз. Алехновіч накіроўваўся з савецкай турмы ў зваротным кірунку. І вось ёсць некаторыя звесткі, што калі яны сустрэліся твар да твару, падчас гэтага абмену Алехновіч казаў: «Броніч, што ты робіш?» А Алехновіч пры гэтым, заўважым, за 7 год да гэтага сам здзейсніў такі ж маршрут. І он з Польшчы накіраваўся ў Беларусь з верай, што там вось усё добра, там дзяржава для народу, там беларусізацыя і гэтак далей. І тут жа апынуўся за кратамі, дзе ў яго было шмат часу прааналізаваць, якую памылку ён зрабіў. І вось гэты свой досвед ён спрабаваў данесці да Тарашкевіча. Но тут прыклад таго, што і з інтэлектуаламі бывае не ўсё так проста і добра. Вось цяпер вельмі шмат кажуць пра канец экспертызы, выйшла нават кніга ў 18 годзе «Смерць экспертызы», бо людзі не давяраюць экспертам, спецыялістам, адмыслоўцам, прафесіяналам, яны давяраюць свайму досведу, сваім эмоцыям. І вось гэта цяпер на Захадзе разглядаецца інтэлектуаламі зноўку як адзін з выклікаў, адна з небяспекаў цяперашняга свету, но гэта асобная тэма. Вось Тарашкевіч яшчэ ў 30-х гадах мінулага стагоддзя трапіў вось у гэтую сітуацыю, калі не экспертыза, а эмоцыі. Вось мне падаецца, што там усё добра. І вось на гэтым усё добра, а тут жа ідзе прапаганда, агітацыя з таго боку. Вось ён і купляецца. Прыязджае, ну і мы ведаем, які далейшы лёс быў. Ну, дакладней, умоўна ведаем, што ён загінуў, а быў ён расстраляны ці закатаваны да смерці, тут ужо існуюць розныя версіі, якія, зноўку, любы адказ, я думаю, не парадуе чалавека, які апынецца ў гэтай сітуацыі. А тое, што ў наш час у такой сітуацыі апынуцца элементарна, ну, паказваюць проста навіны з Беларусі, які рэжым, дарэчы, не асабліва хавае, нават у сваіх гэтых апошніх такіх прымірэнчых лістах ці зваротах да Захаду пішуць, што так, мы будзем з вами сябраваць, ну не, сваіх грамадзянаў мы будзем працягваць жэрці, і мы будзем рабіць з імі ўсё, што пажадаем. І мы жадаем, каб вы нам у гэтым не заміналі. І тады будзе мір, дружба, жывачка паміж намі, все будзе цудоўна.
І дарэчы, зноўку вяртаючыся да 30-х гадоў, там же гэтая прапаганда не толькі на інтэлектуалаў уздзейнічала, на простых людзей, на сялянаў беларускіх з заходняй Беларусі. У мяне ёсць знаёмы, спадзяюся, ён жыў яшчэ, распавядае, як ягоная сям'я павялася на гэта. Вось яны слухалі гэтую прапаганду, жылі непадалёк ад мяжы паміж тагачаснай Польшчай і Беларусій. І вось у нейкі дзень там бацька, дакладней дзед тады, узяў карову, узяў свае ўсе гэтыя пажыткі і з сям'ёй пайшлі пешшу праз мяжу. Там самы малы трымаўся за хвост гэтай каровы. Ось перайшлі яны мяжу, і тут вось далей чытаем роман «Залаты целёнак», як Астап Бендер спрабаваў перайсці праз румынскую мяжу, і як гэта адбывалася. Вось усё было гэтак жа, адабралі ўсё адразу. Карову ў тым ліку, першую. Но у адрозненне ад Астапа, якога выпнулі абратна памежнікі, тут памежнікі не выпнулі абратна, а далі такога выспятку, што яны спыніліся толькі на паўночным Урале. І, канешне, паўночны Урал – гэта не самае лагоднае месца для пражывання, асабліва для тых, хто не прызвычаіўся да таго клімату і ўвогуле умову. Некаторыя з дзяцей памёрлі, толькі праз доўгі час атрымалася ўжо вярнуцца на радзіму. Вось такіх гісторыяў вельмі шмат, і, дарэчы, гэта не толькі міжваенны перыяд. Пасля вайны, асабліва ў заходняй Еўропе, дзейнічалі камітэты разнастайныя, якія агітавалі вяртацца на радзіму, у тым ліку і тых беларусаў, якія з'ехалі яшчэ з Рэчы Паспалітай у міжваенны час. І яны не падлягалі дэпартацыі, як савецкія грамадзяне. Ну, агітацыя ўздзейнічала, яны і самі адзін аднога агітавалі, што давайте поедем, там шчасце, там бесплатная адукацыя, бесплатная медыцына, там бесплатны хлеб, усё гэта расказвалі, яны веліся на гэта. А ў галодныя пасляваенныя гады нават ува Францыі на гэта было, скажем так, проста купіцца. І яны ехалі назад у Савок, і там, канечне, там яны разумелі, якую памылку яны здзейснілі. Бо зноўку, як ты не распавядай, якая добрая ідэя жыць у сацыяльнай гармоніі, карыстацца ўсім бесплатным, кватэры там выдаюць ледзь не па факце на родзіну. Но калі ты з гэтым сутыкаешься на практыцы, а не ў тэорыі, высвятляецца, што ідэйка так сабе. І калі яе ажыццяўляюць, яна прыводзіць вось да такіх трагедыяў у выніку. І зноўку гэта тычыцца не толькі беларусаў, не толькі Беларусі. Вось другая сусветная вайна, час гэтай вайны даволі шмат дае прыкладаў. У тым ліку тыя ж французы, вось калі частка пасля паразы ў Дзюнкерку ў 40-м годзе была эвакуявана ў Брытанію, вось зноўку вяртаемся да тэмы там народнага духу, народнага характару. Вось французы не беларусы, яны воевалі за свабоду, так, братства і іншае. А тут, калі Дэ-Голь да іх звярнуўся, слухайце, далучайцеся да свабоднай Францыі. Гэтыя жаўнеры казалі у вялікай масе сваёй не, мы лепш паплывем назад, паплылі назад і до канца вайны сядзелі ў нямецкіх канцлагерах. Так што такіх гісторыяў шмат, і будзе яшчэ шмат такіх гісторыяў далей. Но наш прывілей у тым, што ведаючы, чым гэта завяршаецца, мы можам для сябе ўжо зрабіць высновы і прыняць адпаведнае рашэнне. Мы гатовыя пайсці вось на гэтую рызыку, павесціся на агітацыю і прапаганду, апынуцца там за кратамі, апынуцца у, скажем, не самых спрыяльных жыццёвых умовах, апынуцца у рызыцы, ну, вось трапіць у гэты ваенны канфлікт, не толькі з Украінай, але з краінамі захаду. І вось наколькі нам гэта трэба. Вось усе гэтыя, скажем так, ёнкі наконт антычалавечых еўрапейскіх рэжымаў, якія за перавышэнне хуткасці ў 50 км ў гадзіну у населеным пункце аж штрафуюць.
не люди просто. Ось і А там вот у Беларусі за такое ж скажут, ну мы ж разумеем, что вот как бы твою ситуацию жыццёвую, и поэтому на табе правы, брать не будем штрафа, можа яшчэ прыплатим табе і едь. Потому что мы ж тут социально ориентованные у турме. Бо калі-небудзь гэта скончыцца, канешне, трагічна. Такія гонкі па населеных пунктах. Ось. Так што і тут я падумаў, а дзе мяне лепей закон аберагае? Ось у Беларусі, дзе зноўку я такога асабліва не сустракаў, каб так лагодненька ставіліся да тых, хто парушыў, настолькі перавысіў хуткасць у населеным пункце. Ось, такая вера ёсць. Дарэчы, ёсць зноўку з myself history з абшэння майго асабістага з адным чалавекам. Было до 20-го года, і ён быў у Беларусі, такім актывістам сярэдняй рукі, скажем. І ў нейкі момант паехаў у Расію на заробкі. Калі ў яго запыталі, чаму ты паехаў туды, ён казаў: там элементарна ж, грошы ёсць і вырашаецца любая праблема. Ось гэтая самая ГИБДД спыняе, а грошы вырашаюць любую праблему, наколькі ты кіламетраў не перавысіў гэтую самую хуткасць. Скончылася, правда, ягоная гісторыя, гэтак жа, як у любого, хто вядзецца вось на такія быццам бы пернікі. Ён уцехую вярнуўся ў Беларусь, так што мы вельмі доўга не ведалі, што ён у Беларусі. Высветлілася, што трапіў на бабкі да бандытаў, тыя самыя бабкі, якія ўсё вырашаюць. Ось і давялося яму глыбока закопвацца, каб гэтыя бандыты да яго ўсё ж таки да ягонай скуркі не дабраліся. Так што зноўку і вось такая прыватная гісторыя, яна вучыць, што не вядзіцеся на гэтыя самыя салодкія абяцанні, што там што добра там, дзе падчас недазакон. Я вот, дарэчы, спадар Евген, можа быть, вы калі ўжо прыгадалі вось гэтую сітуацыю там з 30-ми годамі, калі прапаганда працавала камуністычная, што вот у нас жа ж тут все для народа і гэтак далей, як людзі верылі, беларусы і тыя ж самыя хтосьці, хто быў спрычыніўся да заснавання БНР, у свой час поверылі, вярнуліся і гэтак далей. Пропаганда, ясно, нейкія там газеты, там улёткі закидывали праз мяжу, але ці быў які-небудзь канкрэтны чалавек, медыятар, такі умоўны Пратасевіч, які вёў перамовы з боку камуністаў і так вот з прадстаўнікамі беларусаў, з беларусамі, якія там у эміграцыі, там ці яшчэ што-небудзь. Вот ці была такая некая асобная постаць, ці можа быть, я не ведаю, там сукупная постаць, і чым яна скончыла? Ведаеце, тут даволі такая тэма складаная, бо безумоўна былі людзі, якія вось былі задзейснены ў гэтай агітацыі. Потым высвятлялася ўжо, што яны былі агентамі ГПУ. Іншая справа, што далёка не ўсе, хто агітаваў за вяртанне, былі вось гэтымі самымі агентамі. То бок, калі хтосьці там кажа, што усе навокал агенты, не, некаторыя дзейнічаюць там цалкам праз свае перакананні. Вось зноўку той жа Тарашкевіч, ён, уласна кажучы, яшчэ калі знаходзіўся ў Польшчы, ён жа засеў за вывучэнне там марксісцкай літаратуры, калі ў турме знаходзіўся. Ось, я думаю, ён абсалютна шчыра лічыў, што трэба вяртацца ў Беларусь, калі б яму была дадзена такая магчымасць, ён бы гэта тлумачыў, канешне, сваім паплечнікам, сваім сябрам, што трэба вяртацца. Дарэчы, вось масавы характар, такія агітацыйныя, скажем так, мерапрыемствы і адпаведна агітатары атрымалі па завяршэнні Другой сусветнай вайны. Вялікія масы народаў перамешчаны, куды больш, чым у 20-х гадоў гэта адбывалася у большых маштабах. І, адпаведна, вялікія маштабы гэтай агітацыі. І, дарэчы, вось ёсць успаміны людзей, якія сутыкаліся з гэтай агітацыяй, чытаеш
і дзіву даешся, наколькі гэта ўсё гучыць па-сучаснаму. Вось заходзіш у Facebook, і там опанькі пазнавальныя такія персонажы ходзяць з тымі ж наратывамі, з тымі ж павадкамі. Зноўку у мемуарах вось гэтых самых эмігрантаў часоў другой сусветнай вайны не указваецца наўпрост, што яны, вось гэтыя самыя людзі, яны непасрэдна працавалі на савецкія органы нейкія, но некаторыя намёкі там у косныя пасведчанні падводзяць да гэтай высновы. Зноўку я ведаю некалькі гісторыяў, калі такія агітатары працавалі сярод беларусаў з заходніх абласцёў, якія з'ехалі яшчэ за польскім часам на захад, і вось пасля вайны трапілі у лагеры для інтэрнаваных асобаў. І там сярод іх знаходзіліся агітатары, якія агітавалі сваіх таварышаў вяртацца ў Савецкі Саюз. Па вяртанні ў Савецкі Саюз лёс іх быў вельмі цяжкім. Там, канешне, у каго былі падвязкі, ну, сярод старых знаёмых, якія пры БССР там пабудавалі пэўныя кар'еры, яны маглі заступіцца за іх. У каго такога не было, такіх падвязак, ну, тыя, як правіла, не вытрымлівалі праверак НКУС ці НКВД у арыгінале і накіроўваліся на той жа паўночны Урал, дзе даволі шмат было ворагаў народу ў той час сканцэнтравана, ці ў іншыя аддаленыя рэгіёны Савецкага Саюзу. Так што тут, калі ты выступаеш вось такім агітатарам, такім ініцыятыўна, ці ты павёўся на нейкія пасулы, ці на грошы, гэта не панацэя, гэта табе не брата. Як правіла, за вельмі рэдкім выняткам ты, як выкарыстаная падкладка, будзеш выкінуты і ўсё. Добра, калі забудуць, калі не забудуць, гэта яшчэ горай, бо ўвесь час будзеш стыкацца з гэтымі, з аднаго боку, папрокамі і, можа, скажам, пэўнымі патрабаваннямі адказнасці, а з іншага боку, проста вось стаўленне як да непатрэбнай рэчы. Ну, што зноўку памятаем сумны лёс польскага жаўнера Чэчкі, які павёўся. Ну, і, уласна кажучы, ўсё. Ну, затое хвіліны славы, там і Маркаў 3 раза, і Азаронак пастаянна, там устрымы на 3,5 чалавекі, і Собчак целую выписали с Москвы, каб вот приехала, рассказала про героя-модератора. Але я хотел бы протягнуть трошку у іншым. Один таксама з таких прапагандыстаў, рассказываючы зараз стратегію, якая ідзе там по вызваленні і розныя сцэнары, там ці там как бы працэсы розныя вызвалення і затрыманняў і асуджэнняў. Это два параллельныя працэсы, один от аднаго не залежыць. Але самое галоўнае было так: калі вы там за мяжой збеглыя не спыніце сваю антыдзяржаўную дзейнасць, то мы, ты вот хто ў 20-м годзе адстаялі суверэнітэт і незалежнасць Беларусі, вот каб вот спыніць вот гэтыя ваши ўсе гэтыя дзеянні, пойдзем у Россию. Вот уступім у Россию ў якасці федэратыўнай часткі, федэральнай часткі, і ўсё. І выкусіце. І мне з гэтай нагоды прыгадваецца, як там у часы Рэчы Паспалітай, падзелаў Рэчы Паспалітай, таксама вот как бы гісторыя не пераклікаецца, і чым это ўсё скончылася? Ну, тут, конечно, такія заявы гучаць, як на зло мамцы вушы адмарожу. Вось. Но гэта насамрэч таксама, вось калі не з пункту гледжання эмоцыяў падысці да гэтых заяваў, а аналізу. Слухайце, па-першае, тое, што мы павінны на каленях паўсці ў Расію, гэта гучала з 94-го года. І прычым гучала так грамагласна, ў 96-м аж саюзную дзяржаву утварылі, а нагадаю, гэта было за 24 гады да падзеяў 20-го года. Так што не трэба тут казаць, што вы такія вось усе хацелі там незалежнасці і на захад, а тут раптам прыйшлі вось гэтыя самыя злыя апозіцыянеры з ружовымі поня. Да, і на польскія грошы.
На польскія грошы вырашылі здзейсніць контррэвалюцыйны пераварот. Тут ведаеце, хай яны, скажем так, вызначацца з паказаннем, бо яны ў іх відавочна блытаюцца, бо мы ж ведаем, што ў 20-м годзе апазіцыя гэта маскоўскі праект дзеля таго, каб нашага улюбёнага Александра Григорьевича пінкамі зноўку загнаць у Маскву. Так, а ён як такі капрызулькін, ён раз яны мяне прымушаюць на захад, не, я не пайду на захад, я пайду ў Маскву тады. Вось у мяне такі характар, мяне нельга прымушаць. Вось, гэта, конечно, смешна, абсалютна. Прычым вось яны самі не разумеюць, што яны апускаюць свайго лідара такім чынам. Што вось ён, аказваецца, такі дурачок, што просто робіць усё наадварот у параўнанні з тым, што яму кажуць, што яму раяць. І вось зноўку тут вельмі дарэчным быў бы аналіз падзеяў 20-го году з прывядзеннем фактаў там, калі вы кажаце, што гэтыя усе апазіцыйныя штабы дзейнічалі на крамлёўскія грошы, калі ласка, факт прыцягніце. Хаця, канешне, улічваючы іхнія рэжымы і сутнасць гэтых рэжымаў, можа Масква што-небудзь і сварганіць такога. Вось, і запусціць там праз тых жа расійскіх апазіцыянераў, якія знаходзяцца на захадзе. Вось. Так што тут зноўку, як да гэтых усіх закідаў, гэтых наратываў ставіцца? Лепш за ўсё ставіцца спакойна і з гумарам, разумеючы, што гэта спроба адвесці людзей ад узважанага крытычнага аналізу і падштурхнуць іх да нейкіх эмацыйных прыняццяў, рашэнняў і таму падобнае. Вось, калі вы там не спыніце сваю дзейнасць, мы сыдзем у Расею. Калі вы не спыніце сваю дзейнасць, мы будзем і далей захопліваць закладнікаў і катаваць іх. І гэтак далей. Зноўку, як вырашаецца гэтая праблема, гісторыя дае толькі адзін адказ. Гэтая праблема вырашаецца зменай палітычнага рэжыму. Але наколькі вось сапраўды правы я ці не правы, праводзячы паралелі з тым же самым Паняткоўскім, который там ўсё ж таки пайшоў под Россию дзеля того, не знаю, дзеля чаго, по выніку. Там улада не улада, там дзеля думаў про краіну ці што там, але по выніку краіна-то страцілася. Вот тут пра паралелі нейкія гістарычныя можна праводзіць ці не? Там зноўку, калі Панятоўскага браць, вялікі клубок фактараў, якія ўздзельнічалі, я думаю, не ў апошнюю чаргу і, скажем так, асабістыя адносіны з Кацярынай, царыцай расійскай. І там была сітуацыя, канешне, вельмі цяжкая. Дарэчы, у 20-м стагоддзі таксама паралелі былі. Гэта сітуацыя з Чэхаславаччынай у 38-м годзе, калі пад ціскам фактычна вялікіх дзяржаў, якія не жадалі ваяваць і думалі, што агрэсара можна уміратварыць, яны вось пагадзіліся на падзел Чэхаславаччыны. Тое ж самае у канцы 18-го стагоддзя, не было рэсурсаў і маральных, і матэрыяльных, і чалавечых, дзеля таго, каб процістаяць вось гэтым буйным тагачасным дзяржавам Аўстрыі, Прусіі, Расіі, якія жадалі парваць гэтую самую Рэч Паспалітую. Дарэчы, тут супярэчнасць з адной вядомай заявай, якая быццам бы прагучала у 18 стагоддзі з вуснаў лорда Боленброка, што калі адна вялікая дзяржава хоча заваяваць маленькую, у маленькай няма шансаў. Калі яе хоча заваяваць яшчэ адна вялікая дзяржава, маленькая, хутчэй за ўсё, застанецца незалежнай. Таксама такая вось неадназначная, скажем так, фраза назірання, бо ў гісторыі рознае бывала. Уругвай, напрыклад, застаўся незалежным, бо на яго прэтэндавала і Бразілія, і Аргентына. Яны не маглі паміж сабой дамовіцца, каму дастанецца Уругвай, і ў выніку казали: Уругвай, ты сам что лишишь? Уругвай казал: давайте я побуду незалежным. Добра, будь незалежным. З таго часу існуе гэтая цудоўная краіна. Вось, а з Рэчу Паспалітай іншая, там 3 драпежнікі дамовіліся.
і паставілі дзяржаву ў такую сітуацыю, ці вайна зноўку да апошняга чалавека, ці ну давайте вось далучайцеся, атрымаеце нейкія плюшкі за гэта. І зноўку бачым, што насельніцтвам гэта ўспрынята далёка неадназначна. І як яшчэ ў 90-х годах пісала адна маскоўская газета, зверніце ўвагу, пасля ўваходу тэрыторыі Беларусі ў склад расійскай імперыі кожныя 30 год адбывалася паўстанне. То бок, як толькі падрастала новае пакаленне. Зноўку вось тут я бы пагадзіўся з тымі, хто кажа, што цяпер іншыя часы і паўстанне не працуе. Як, уласна кажучы, не працавала яно і ў 19 стагоддзі, і 30-й год паразы, і 63-й год параза. А вось цяпер, дзякуй Богу, з'явіліся новыя інструменты, якія дазваляюць без паўстанняў вырашыць гэтае пытанне. І я адначасова не пагаджуся з тымі, хто сцвярджае, што вось у мінулым стагоддзі можна было мірным чынам скінуць дыктатарскі рэжым, а цяпер нельга. Не можна, калі ўзнікнуць тыя ж самыя умовы. А умовы гэтыя вядомыя. Гэта адсутнасць рэсурсаў, адсутнасць вонкавай падтрымкі у такіх рэжымаў пры наяўнасці масавай незадаволенасці, масавых пратэстаў унутры краіны. У 20-м годзе, я ўпэўнены, без умешальніцтва Расіі ўжо праблема гэтага рэжыму была вырашана праз ягоную замену. Но паколькі з'явілася вось гэтая падтрымка і, скажем, фінансавая, і вайсковая, і галоўная маральная, рэжым выстаяў. Дарэчы, у 24-м годзе, вось калі былі выбары ў Венесуэле, непрызнаныя большасцю міжнароднай супольнасці, тое ж самае. Мадура атрымлівае маральную і там у чымсьці фінансавую падтрымку з замежжа, і гэта дазваляе пліваць на меркаванне венесуэльскага грамадства. Дакладней, не пліваць, а, скажем так, разганяць, душыць, кідаць у турмы, выпінваць з краіны і гэтак далей. Вось калі не будзе гэтай падтрымкі, не будзе гэтага рэсурсу, і калі рэжым застанецца сам-насам з раз'юшаным грамадствам, тут ніякіх вінтовак, каб яны нараджалі ўладу, не трэба. Наадварот, гэта вельмі вялікі фактар небяспекі для грамадства і будучыні краіны. А там усё вырашаецца мірна. Спадар Евген, коротко на заканчэнне нашай размовы одну важную тэму мы з вами так і не закранули ў чарговы раз, перакінем на наступны, але калі ўсё ж таки дойдзе да страты суверэнітэту, ці, скажем так, ён апынецца нейкім таким умоўным, ну як бы СССР, типа незалежная, але ў складзе Савецкага Саюза, і тут вот дойдзе до такого уступлення, уваходжання, сліяння, паглыблення інтэграцыі до такой ступені з Расіяй. Што гісторыя показвае? Ці лёгка будзе звярнуць сабе незалежнасць, суверэнітэт сапраўдныя? Значит, гісторыя тут мае некалькі мадэляў на такі выпадак. І першая мадэль кажа пра тое, што поўная страта суверэнітэту у цяперашняй сітуацыі выглядае малаімаверна. Тут я б спаслаўся хутчэй на сітуацыю ва ўсходняй і цэнтральнай Еўропе у пасляваенны перыяд, другая палова 20-го стагоддзя. Вось я памятаю, у дзяцінстве шмат у каго з нас узнікалі пытанні: а чаму Савецкі Саюз не далучыць вось і тую ж Чэхаславаччыну, і Польшу, і Балгарыю? Яны ж усе нашы, вось такія родненькія, сацыялістычненькія, цёпленькія і лямпавыя. І дарослыя, як маглі, адказвалі на гэтыя пытанні, адказвалі даволі лагічна, што патрэбен зноўку голас кожнай з гэтай краіны, кожнага з гэтых палітычных утварэнняў у міжнародных арганізацыях. Плюс гэта ўсё ж такі пэўны рэсурс, у тым ліку эканамічны, бо калі паўсюль насадзіць савецкую мадэль эканомікі, будзе ой.
А некаторыя сацыялістычныя дзяржавы, яны, нягледзячы на сваю сацыялістычнасць, схітраліся нават захоўваць і прыватную маёмасць, як нам у школе казалі у 81 годзе. Вось чаму праблемы ў Польшчы? Яны захавалі прыватную маёмасць. Вось не было б у іх прыватнай маёмасці, было б усё так цудоўна, як у СССР. Ну, а мы хоць, скажем так, малодшыя шкаляры, но ўжо усміхаемся так сабе пад парты, слухаючы ўсе гэтыя прамовы. Вось. І калі пераключацца на цяперашнюю сітуацыю з Беларусей, прыглынанне Беларусі поўнае будзе вельмі непрыемным сігнальчыкам для астатніх суседзяў Расіі з ліку постсавецкіх краін. У тым ліку гэта будзе Цэнтральная Азія, некаторыя краіны Паўднёвага Каўказу. І яны пабачаць, будзеце блізка да Масквы, вось ваш лёс. Вы ўсё згубіце у выніку. А што такое згубіць сваю дзяржаву? Вось запытайце ў беларускіх мігрантаў, якія згубілі сваю дзяржаву, наколькі гэта камфорт. Вось. І, канешне, на гэта ніхто не пойдзе. Ні народы, ні эліты гэтых самых краін. Таму Беларусь, яна, пры, канешне, усім жаданні захапаць яе, яна застаецца, ну, такім недатыкальным прыкладам знешняй палітыкі Расіі, што не-не-не, мы зусім не такія імперцы-драпежнікі, якія гатовыя прыглынуць, як бывала, сваіх суседзяў. Мы просто хочам, каб, ну, вось яны былі разам з намі, былі нашымі сябрамі, размаўлялі па-расейску зноўку. Вось. І пакуль такая сітуацыя выгадна ў першую чаргу расійскаму кіраўніцтву. Таму не думаю, што яе паспрабуюць ажыццявіць. Ну, іншая справа, канешне, што гісторыя гэта рэч такая дынамічная, і яна можа падвесці, канешне, да такой сітуацыі, калі узнікне такое пытанне. Такое пытанне можа ўзнікнуць, ну, калі да ўлады ў Расіі прыйдуць такія, ну, супер-пупер нацыяналістычныя, нацыстоўскія элементы, у параўнанні з якімі нават Путін будзе інтэрнацыяналістам. Вось тады гэтае пытанне можа паўстаць на павестку дню, но тады сам прыход такіх сілаў будзе значыць для Расіі вельмі сур'ёзным унутраным выклікам, тым фактарам, які можа прывесці да ўнутраных патрасенняў у Расіі, і тады ёй будзе ўжо не да Беларусі. Таму, вось яшчэ раз паўтаруся, я лічу малаімавернай гэтую сітуацыю. Калі ж усё ж такі гэта адбудзецца? Пытанне зноўку, ну, хутчэй за ўсё гэта не войдзе, як там беларуская губернія па частках, бо так прасцей асіміліраваць і прасцей не дапусціць нейкіх арганізаваных рухаў. Но у свядомасці, па-першае, беларусаў, па-другое, у свядомасці міжнароднай супольнасці, Беларусь будзе самастойнай дзяржавай, акупаванай Расіяй. І ў далейшым яна будзе разглядацца, і стаўленне да яе будзе, як да краінаў Балты, вось у пасляваенны перыяд, як да краінаў, якія акупаваныя Савецкім Саюзам. І пры непазбежнай, уласна кажучы, сітуацыі крызісу ўлады ў Расіі, як зноўку гэта адбылося ў Савецкім Саюзе ў канцы 80-х, незалежнасць Беларусі будзе з вельмі высокай ступенню імавернасці адноўлена. І такім чынам, ну, я тут не назіраю нейкіх перашкодаў дзеля таго, каб Беларусь вярнула сабе незалежнасць. Іншая справа. Тут існуе вельмі істотная умова. Трэба, перш за ўсё, каб самі беларусы прызналі сваю незалежнасць, свой суверэнітэт, ну і, уласна кажучы, сфармавалі надзейную беларускую ідэнтычнасць. Што, канешне, больш істотна, чым беларуская нацыянальная ідэя. Ну, одно без другого не ходзіць, как говорится. Ну, дзякую вялікі. Як я уже казаў, тэму, як жа ж навучыць і, ну, прывучыць беларусаў, просто людзей прыслухоўвацца да меркавання
гісторыкаў, ну калі уже экспертам не вераць, то гісторыкам, що ж таки выкладчыкам і настаўнікам мы привыкли верыць. Таму вот як навучыць верыць, мы абмяркуем наступным разам. Я думаю, з яе і пачнем, каб ізноўку час не скончыў. Да, каб ізноўку час не скончыўся за іншымі тэмамі. Таму дзякуй вялікі. Евген Красулін быў у нашым рэгулярным стрыме раз на 2 тыдні, сумесны стрым Еўрарадыё і нашага выдатнага гісторыка, маяніста Евгена Красуліна. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй вам, шчасліва.